Уладзімір Караткевіч, «Родная зямля». Я хачу правесці вас па зямлі, якая для мяне даражэй за ўсё, самы утульны і чароўны кут. Якая яна, мая зямля? Гэта залатыя палі збажыны з сінімі вочкамі васількоў, светлыя ад бяроз гаі, што аглухлі ад птушынага звону, і пушчы, падобныя на храмы, пушчы, дзе горда нясуць свае кароны алені. Гэта бясконцыя жылы рэк, у якіх плешчуцца бабры і рыба на захадзе сонца. І гэта амаль 11 тысяч азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Гэта ў мінулым гераічная і шматпакутная зямля. Безліч разоў грукалі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, ганарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі не была агрэсарам. Іншая справа, што яна заўсёды мужна і да канца бараніла сваю праўду і веру. Памяць маёй зямлі аб гэтым і ў старадаўніх гарадзішчах, і ў курганах, пад якімі спяць яе абаронцы. І перш за ўсё, памяць маёй зямлі — гэта людзі, іх вечная неўміручая праца. Пранікніцеся любоўю да маёй роднай Беларусі. Людзі, велічная, гордая, яна таго вартая. Уладзімір Караткевіч, «Бацькаўшчына». Дагарэў за брамай небакрай, месяц паміж воблачка плыве. Выйду зноў, як у мінулы май, басанож прайдуся па траве. Дымная, студзёная раса, цёмныя ў траве ад ног сляды, а такога рослага аўса я не бачыў доўгія гады. Бач, хмызы спляліся, як павець, светлякі мігцяць, гараць святлей. Перад тым, як звонка ў лозах пець, прачышчае горла салавей. Лашчыцца трава да босых ног, з дальніх паплавоў плыве ракой, ледзь прыкметны сумны халадок, подых юні уходзячай маёй. Паімчаць за ёю наўздагон, хоць і схопіш, усё адно, падман, дзе каханне тых мінулых дзён, веснік паркаваў бэзавы туман. Нават шкадаванне, дзе яно? Зноў вясна, і жаль знікае зноў, так губляюць пах перад вясной сохлыя сцяблінкі палыноў. Ціха цмокае ў сне рака. О, як добра, як прыгожа жыць! Раска, як русалчына луска, на вадзе ад месяца гарыць, а вакол травіцы роснай рай і бярозак белая сям'я, мой чароўны беларускі край, бацькаўшчына светлая мая.